Пайшоў з жыцця хормайстар, выкладчык, заснавальнік і кіраўнік мужчынскага хору «Унія» Кірыла Насаяў. Не маючы беларускіх каранёў, прафесійны музыка Кірыла Насаяў не проста захапляўся беларускай музыкай, а фактычна адрадзіў у галоўным праекце жыцця хоры «Унія» традыцыю беларускага мужчынскага камернага спеву. «Унія» ад пачатку 90-х яднала ў спеве праваслаўных, каталікоў, уніятаў і пратэстантаў. Рэпертуар хору складалі беларускія рэлігійныя творы ўсіх канфесіяў. Да, таго, як з'явіўся хор «Унія», мужчынскі хор быў толькі адзін у арміі, і ўсё, і болей не было у нас. Ва ўсякім разе, у тым аб'ёме гістарычным, які мы маем магчымасць праглядзець. А менавіта вось такая ідэя, якую спачатку выказаў Кірыла і потым рэалізаваў яе, гэта ж кожны гуказапіс, які існуе, гэта ж шэдэўр. Кірыла Насаяў, аўтар праектаў «Музыка Літвы і кароны», «Музыка беларускіх храмаў», беларускія маршы і песні, лірыка змагання. Для праекту «Тузін FM» хор «Унія» рыхтаваў новую версію «Пагоні» на словы Богдановича і музыку Мулявіна. Кірылу Насаеву было 58 год. Огонь со всех сторон. Імя Марка Шагала даўно параднілася з Віцебскам. Мастак, які славіў радзіму ў свеце, натхняе цяпер і землякоў. У віцебскай арт-прасторы «ВЗЭП» у межах фестывалю «Унутры сябе» з'явіўся спектакль, адкрываючы мастака. У ім найважнейшыя падзеі станаўлення Шагала як мастака ад дзяцінства да знаёмства з Бэлай, музай і спадарожніцай, адносіны з бацькамі і сёстрамі. А перадусім шмат карцін, пакліканых адкрыць мастака і не толькі Шагала. Он сумел открыть в себе художника. Вот это наша идея, что каждый человек может открыть в себе художника. Ведь слово «художник» — это что-то такое собирательное, да, и художником можно быть в любой области. Пастаноўка з'явілася сіламі студэнтаў Віцебскага дзяржаўнага каледжу культуры і мастацтваў. Какая-то ответственность есть, но это больше не страх, а вдохновение, что вот сейчас покажем людям, вот здесь творится искусство и здесь творится история. Спектакль наведала шмат людзей, а ці кожны з іх адкрые мастака ў сабе, пакажа час. У Тэлеханах Івацевіцкага раёну нараджаецца добрая традыцыя. Перад святам тэлеханскі бічаўнік праводзіцца пленэр мастакоў. Працы, напісаныя падчас пленэраў, экспануюцца ля галоўнай пляцоўкі свята, а потым перадаюцца ў калекцыю мясцовага дому культуры, ствараючы базу для будучай мастацкай галерэі. Летась у пленэры ўдзельнічалі мастакі-нараджэнцы Тэлеханаў. Сёлета ж з'явіліся і госці з Менску і Спінску. Амаль тыдзень 6 мастакоў працавалі ў Тэлеханах і наваколлі. Беларусь, оказывается, вельмі вялікая краіна. Вот мы ездзілі шмат дзе, і вось кожнай краі тут поўдзень, поўнач, захад, усход заўсёды адрозніваецца. І вось Палесе – это такі своеасаблівы куток, сюды заўсёды цягне. І вось Тэлеханы менавіта звязаны з Агінскім каналам і з той прыродай, якая вакол Агінскага канала і з тымі традыцыямі, якія былі звязаны з Агінскім каналам. Таму для мяне вельмі важна вось паказаць і знайсці некія такія мэты характэрныя, якія б раскрывалі менавіта гэты край Тэлеханскі. На наступны год арганізатары плануюць пленэр з яшчэ большай колькасцю гасцей мастакоў, прычым з розных мясцінаў. Думаем расширять количество участников, чтобы собрать хорошую коллекцию для местного дома культуры, для нашего богатого края, для нашего бичевника. Свята тэлеханаўскі бічаўнік штогод вабіць навакольных жыхароў багатай праграмай. Фаер-шоу, выступы добрых гуртоў, спартовыя спаборніцтвы, кірмаш, а ад нядаўна яшчэ і мастацкая выстава. Амаль на кожным партрэце мужчына з барадой. Мастачка прызнаецца, што любіць складаную тэхніку, а таксама, як на тое выглядае, брутальных мужчын. Але натхніла на рэдкі жанр гіперрэалізму Вікторыю Савенкову «Шклянка з вадой», у якой аптычна праламлялася саломінка. У галерэі ў майстра ў горадні працуе выстава карцін вельмі рэдкага жанру ў свеце – гіперрэалізму. Работа над картиной – это своего рода медитация для автора. И тут должно все сложиться.
І тут усё склалася. Хоць час стварэння адной карціны займае Вікторыя ад 2 до 4 месяцаў, а гэта каля 1500-2000 гадзінаў працы. Наведнікі выставы часта задаюць пытанне, ці не фотаздымкі гэта аднак. Вікторыя з дзяцінства цікавілася жывапісам. У 2014-м яна вярнулася да свайго хобі і засяродзілася на псіхалагічных партрэтах, малюнках у рэалістычным стылі ды пачуццёвых ландшафтах. Некоторые уходят от классики в абстракцию, некоторые в дизайн. Мне нравится реализм, и я работаю в этом жанре. Некоторые работы сделаны в жанре гиперреализма. Мне это просто нравится. Мастачка працуе пераважна з вялікім фарматам. За апошнія 3 гады яе працы экспанаваліся ў Беларусі, Злучаных Штатах, Іспаніі і Італіі. У горадні ж выстава працуе да 12 жніўня. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.